сябры! Як звычайна, у нядзелю мы вітаем вас у нацыянальным хіт-парадзе на тэлеканале «Беларусь-3». Толькі ў нас беларускія народныя песні атрымліваюць новае жыццё. Пачынаюць гучаць модна і арыгінальна. А вы слухаеце і выбіраеце лепшыя з іх на нашым сайце www.3belarus.by. Зараз надышоў час падлічыць вашы галасы і вызначыць, каму з удзельнікаў сёння пашанцавала больш. І мы, Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, пачынаем наш музычны марафон. На пачатку не надта прыемная навіна для прыхільнікаў юзары. Як мы не саромілі вас за неактыўнае галасаванне, як не прасілі выцягнуць свайго куміра на больш высокія радкі, а ўсё ж не атрымалася. Я спадзяюся, сённяшняе расстанне са спеваком – гэта часовая з'ява, і мы будзем чакаць ад юзары новых песень. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, ні колом, ні прутом, якби вона говорила до його не скупо. Скрипка би не грала, якби не той смичок. А зараз зноў зайдзецца сэрца ў прыхільнікаў Вольгі Змуршчык. Некалькі тыдняў яе песня ціхенька па прыступцы падпаўзала да вяршыні хіт-параду. І ўсё для чаго? Каб сёння нечакана для ўсіх абваліцца на апошні радок. Сябры, і куды ж гэта знік ваш энтузіязм? Кусок хлеба положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, когда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. Сердце мое.
Разухабісты гурт Девайсы таксама не надта ўражвае поспехамі. Пакуль што вы не звярнулі ўвагу на гэты вясёлы трэк, і сёння галасоў хапіла толькі на 13-ю прыступку. Сябры, становішча будзе лепей, калі вы ўсё ж дойдзеце да інтэрнэту і прагаласуйце за Девайсы. Ускрасила, две лебедки сели, одна хату подмяла, а другая сени. Одна хату подмяла, а другая сени. На головках хусточки, червоные жички, славные лебедочки, хоть и невелички. Славные лебедочки, хоть и невелички. Завихались полдня, хату прибирали, потом разом до темна вдвох отпочивали. Потом разом до темна вдвох отпочивали. У концы ускрасила, две лебедки сели, одна хату подмяла, а другая сени. Одна хату подмяла, а другая сени. Чамусьці большасць дэбютантаў хіт-параду першы тыдзень апынаецца менавіта на 12-м радку. Былі, канешне, і выключэнні, але сёння Анжэліка Пушнова толькі пацвердзіла правіла. І ўсё ж нешта мне падказвае, што далейшы лёс песні будзе больш паспяховым. Светить месяц, светить ясный, а за речки мигатят. Не пускае мяне мати в сад вишневенький гулять. Пусть и мяне моя мати, я там долго не буду. Заспевае соловейка, я его послухаю. Светить месяц, светить ясный, а зорочки мигатят. Не пускай няне мати в сад вишневенький гулять. Светить месяц, светить ясный, а зорочки мигатят. Не пускай няне мати в сад вишневенький гулять. Не поможет тебе, дочка, не поможет твоя речь. Очини собі оконца, слухай його цілу ніч. Я оконца очинила, дробні сльозки пролились. Де ж узявся мой миленький, ми обоє обнялись. Светить месяц, светить я.
Штосьці не надта прыемнае на гэтым тыдні здарылася ў прыхільнікаў Александра Патліса. А як яшчэ патлумачыць страту галасоў і выніковае 11-е месца ў хіт-парадзе? Канешне, пра крах надзей казаць пакуль рана, але зараз Александру прыйдзецца з боем адваёўваць сваё месца пад сонцам. Соніка заходить, в окни поглядає, павлюк на ганулю скоса позирає. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Як тається тера, школя хтось не хоче, гэтак моє серце за тобой лякоче. Як я колеса, что летать без маси, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Як я колеса, что летать без маси, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок же высок, як лопать на печи, а ты мне все кажешь, что я не до речи. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Бадай самыя прыемныя змены на гэтым тыдні адбыліся ў беларускім надвор'і. Нарэшце мы дачакаліся вясну. Шкада толькі, што лёс самага вясновага трэка ў нашым хіт-парадзе амаль не змяніўся. Крысціна Святлічная ўсё яшчэ на 10-м радку. І толькі вы можаце неяк змяніць сітуацыю. Вишньовий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожав. Oh, yeah. Моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена коса, а на вачах
блищить сльоза, чому розплетена коса, а на в очах блищить сльоза. Коса розплетена тому, я є подруга розпляла, а на в очах блищить сльоза, бо з милим я прощалася, а на в очах блищить сльоза, бо з милим я прощалася. Вишньовий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я йшла одна, а он другую провожав. Вишньовий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я йшла одна, а он другую провожав. Oh yeah. Oh yeah. Падаць уніз гэта заўсёды балюча, асабліва калі не ведаеш, хто і чаму табе падставіў падножку. У Кірыла Ермакова ўсё складвалася даволі добра, і нішто не прадказвала сённяшні абвал ажно на 9-е месца. Сябры, пакуль вы ідзяце ў інтэрнэт выпраўляць становішча, мы падымаем сапсаваны настрой танцам. Свети, сонейка, как нам было тепленько. Ой, да, рей, ой, да, рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой, да, рей, ой, да, рей. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі.
Далей у хіт-парадзе будзем слухаць каманду, якая, як ніхто іншы, умее спалучаць у сваёй творчасці этнічныя матывы, металічны гук і шалёную энергетыку. На 8-й прыступцы сёння пранізліва гучыць скрыпка і спявае гурт Янкі. А вы галасуйце ў падтрымку на нашым сайце www.беларусь.бай. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак молоденькі не зробіць нічога. Казак молоденький не зробить нічого. Мужная дзяўчына, як рыбіна ўецца. Казак молоденькі стаіць ды смяецца. Казак молоденькі стаіць ды смяецца. Там табе, дзяўчына, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. Намывайся, пивом запивайся. Щоб маті не знала, з ким ніч ночевала. Щоб маті не знала, з ким ніч ночевала. Нейкі ў нас зараз тыдзень не шансавання. Пакуль што ўсе пералічаныя ўдзельнікі толькі страчвалі свае пазіцыі. Сярод іх, дарэчы, і я. Горліца сёння таксама ў мінусе і на выніковай 7-й прыступцы. Хочацца верыць, што гэта часовы перапад у вашым настроі. Ой, Паула горлица лебяду, ой, Паула горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Дивиться
А наступную песню мы уже колькі тыдняў асабліва чакаем у хіт-парадзе. Калі столькі стаіш на адным месцы, ды ўвесь час столькі гаворыш, так і цягне неяк варушыцца. А Алена Грашанова спявае так, што стаяць слупам проста немагчыма. Дарэчы, сёння ў Алены 6-я пазіцыя. Як там звычайна кажуць, адчувайце сябе як дома, але не забывайцеся, што ў гасцях. Можа, таму дразды перасоўваюцца па хіт-парадзе з тыдня на тыдзень, як няпрошаныя госці. І праўда, хлопцы, што вы як няродныя, то недзе ўнізе, а то зноў на 5-й прыступцы. Яны естачки
вось вам і непрафесійная спявачка. Пакуль усе аўтарытэтныя зоркі пасыпаліся ўніз, як яблыкі з дрэва, Наталля Камісарава сёння здзейсніла музычны подзвіг і дабралася ажно да 4-й прыступкі. Ад такога бойкага наступу здрагануліся нават лідары хіт-параду. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Паступова, крок за кроком, мы дошли до 3 лепших песень тыдня. И сегодня тут все ровненько на своих месцах. Правду кажуть, звычка – страшная сила. Тому без лишних стрессов и нервов будем слухать самые любимые народные хиты. Пачнем з Яны Старцевой. Яна сегодня знов на 3-й прыступцы. За кого я сохну, за кого я вяну, прийде вечорочок, на кого я гляну, гляну на колечко, заболить сердечко, гляну на другого.
Другі тыдзень запар утворваць дзівы ў хіт-парадзе працягвае Георгій Калдун. Сёння дзіва ў тым, што спявак як трапіў адразу на другое месца, так тут і застаўся. Мы ўжо абмяркоўвалі народную любоў да рамантычных балад. І вось вам яшчэ адно пацверджанне. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплили до бережочку, приплили до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченьком размаўляла, з казаченьком молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою, а я следом за тобою. І нарешті ні бури, ні цунамі, ні повальне відключення інтернету не могуць сунуць з першага месца Сергея Славянскага, якую песню ён не спяваў у нашым хіт-парадзе. Мне часам здаецца, што вы ўсё роўна працягнеце галасаваць, нават калі Сергей будзе моўчкі хадзіць туды-сюды ў тэлевізары. Не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы сявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш мала
молодицею. Не едь, милый, в далекий край, бо застанешь молодицею. Я любил тебя, девицею, любить буду молодицею. Життя усё чакать будешь, як не станешь ты вдовицею. Життя усё чакать будешь, як не станешь ты вдовицею. Ой, полова всіх садов цвіте, ой, полова осыпается, полова стыд замуж иди, а полова разлучается, полова стыд замуж иди, а полова разлучается. Сябры, вось так вы галасавалі на мінулым тыдні. Вынікі падведзены, і зараз мы абнуляем галасы, каб зноў пачаць усё спачатку. Не забывайте про наш сайт www.беларусь.бай и подтрымлівайте родную музыку. Вынікі нового голосования будем разом с вами подводить праз тыдзень. А пакуль развітваемся і пакідаем вас у кампаніі новага ўдзельніка. Ды яшчэ якога? 5 гадоў прыхільнікі чакалі ад яго новага музычнага матэрыялу. І вось нарэшце дачакаліся. У наш хіт-парад паветрам навеяла самога Владимира Пугача. Слухайте и голосуйте, и рыхтуйтеся до змены музычным рэйтынгу. А у нас на гэтым усё. Добрага вам настрою! І прыгожых песень. Бывайце! Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву, шипала, кидала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прыйду, поеду Россию, покраще найду. Объехал Россию, села, города, не устретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву.
заплаканая, по личику видно, за свадьбу